Вітаю вас! Сегодня покажем вам три дрэваапрацоўчыя машины. Могилевский дрэваапрацоўчы, Менский и знакомый вам китайский SSR 1600. Тут заявлена его магутнасць 1600, гэтага магутнасць 1,1 кВт, гэтага магутнасць 1,7 кВт. Гэта номінальная магутнасць, калі ён працуе з некай заготовкой, з дэталью, з дрэва. Зараз мы будем уключаць і глядзець, што будзе паказваць нам тэстер на холостым ходу. Перад тым, як уключаць, параўнаем вілкі, што таксама дастаткова важна. Вось гэтая вілка магілёўская, тут сячэнне дрота у нас 1 квадрат, дазямлення тут няма, і ён дастаткова кароткі, амаль што крыху болей за метр. Вось гэтая вілка уже самаробная менскага станку, таму што родны ён таксама быў без заземлення. Не ведаю, якой тут быў дрот на яго намотаны. Тут мы поставили уже трохжыльны кабель, 1,5 мм сечения ягонае, і ён даўжынёй метраў з 5, каб было зручна карыстацца на сваіх сядзібах. І вось, дарэчы, вілка кітайская. Калі паглядзім, яна ўжо ішла адразу за зямленнем, хаця ў яго таксама шмат такіх дэталей пластикавых, металлічных, там рухавік схованы ўнізе, але зазямленнем. І сячэнне ягонае тут прыкладна, не прыкладна, а 1 мм квадратны гэтай жылы. Ну і даўжыня тут метра 2,5-3. Ну, нармалёва, гэта не метр. Уключаем Могилев. Включаем китайский калибр Ресмус. Так, атрымалася 1400 припуски у яго магутнасць і 1600. Мы з сынам зрабілі замеры кожнага станка. І што мы бачым? Могилев. Номінал заявлен 1700, припуски бярэ ён 3400, на холостым ходзе праца яго 4900. Хаця гэта самы моцны рухавік, на ім стаіць з усіх астатніх станкоў. Советский, менский, даже не советский, а менский, белорусский, але стары, таксама станок. У яго номінал 1100, припуски он браў амаль які 1700, суседні станок 3290. Праца на холостым ходзе у яго самыя вялізныя магутнасці яго 640 Вт. Так, і той, які у нас китайский Рейсмус калібр, номінал у яго заявлен 1600, припуски он браў самы малы ток, то есть там, дзе напружанне не вельмі якаснае, можна ім карыстацца, он будзе добра працаваць. Але тут станок не кандэнсатарны, рухавік не кандэнсатарны, таму ён калекторны. Таму ён так і працуе добра, без таких больших перагрузак. І, дарэчы, у яго праца на холостым ходзе 750 Вт. І мне здаецца, у гэтых кітайскіх станкоў больш-менш у яго праўдападобнае нешта да таго, што заявлена ў паспарце. Таму што астатнія, ну і вось гэны. Тут, мне здаецца, вось у гэны менскі станок, у яго тут усё супадае. А той новы 1700 Вт. Ну, адзінае, што мы гэта яшчэ памеряем, калі будзем працаваць з дрэвам, калі будзем пад нагрузкай альбо піліць, альбо габляваць якую-нибудь драўніну.